Вітаю ўсіх. Ну, усе вы выдатна ведаеце, што якая сітуацыя ў Беларусі з палітвязнямі, гэтая сітуацыя, ўжо гадоў 30 працягваецца. Толькі зараз яна вельмі, на жаль, актывізавалася, вельмі такая зрабілася масавая, такая, то бок у кожнай сям'і ёсць знаёмы, родны, які ці прайшоў праз гэтыя жорны, ці то толькі праходзіць праз гэтыя жорны. Ну і каб падтрымаць людзей, мы ствараем праект, стартуем з гэтым праектам, які называецца «Лісты палітвязням». 12 песень у праекце, рэліз запланаваны на снежань, зараз мы пачынаем. Ёсць некаторыя такія замалёвачкі, якія буду выкарыстоўваць, я буду вас трымаць у курсе, буду паказваць кавалкі тэкстаў, якія нараджаюцца, як яны будуць змяняцца, калі вы хочаце, вы можаце адсашліць гэта. Нейкія музычныя кавалкі, там, не ведаю, зараз, там, просто такія, такая чыстая дэма, нейкі чарнавік. Вось. Таксама мы будзем сустракацца з тымі, хто прайшоў праз гэтыя страшныя жорны, з былымі, хаця былых хутчэй не бывае, палітвязнямі. Будзем акцэнтаваць увагу на тым, што адбываецца ў гэтай страшнай беларускай сістэме зняволення. Ну і сачыце за намі, калі вам гэта цікава, вы будзеце ў цэнтры ўсяго гэтага грамадска-творчага працэсу. Сачыце за намі, усяго вам найлепшага і беражыце сябе.